У 48 вёсках Берасцейскай вобласці знікла святло ў выніку непагадзі. Паводле Берасцейэнерга на 11 гадзіну вечара 13 з іх усцяж заставаліся без электрычнасці. Як адзначылі ва ўстанове, праз моцны вецер і навальніцы на электралініі паваліліся дрэвы ды галлё і пашкодзілі правады. Апроч Берасцейскага моцна пацярпелі Пінскі, Пружанскі, Кобрынскі і Камяніцкі раёны. Паводле Берасцейэнерга цяпер у вобласці не дзее 75 трансфарматарных падстанцыяў. Над ліквідацыяй наступстваў стыхіі працуюць 20 аварыйных брыгадаў. Міністэрства надзвычайных сітуацый правядзе дадатковае правяранне дзіцячых аздараўленчых летнікаў па ўсёй Беларусі. Гэтак пастанавілі пасля рэзананснага пажару, што здарыўся нядзелі ў летніку «Горизонт» у Маладзечынскім раёне. Органами государственного пожарного надзора в текущей неделе будет осуществлен контроль за состоянием систем пожарной автоматики, за подготовкой и действиями обслуживающего персонала. В случае выявления нарушений по иным направлениям органов надзора, в том числе по электрической части, будут проинформированы соответствующие заинтересованные лица. Пажар адбыўся ў спальным корпусе установы. Яшчэ да прыезду ратавальнікаў эвакуявалі 132 асобаў, у тым ліку 120 дзяцей. Трое працаўнікоў летніку атруціліся дымам, іх шпіталізавалі. Пажар зліквідавалі. З папярэдніх звестак прычынай загарання стаў спіральны кіпяцільнік, пакінуты без нагляду ў адным з пакояў. Забраць школьніка да новага навучальнага года будзе каштаваць ад 300 да амаль 1400 рублёў. Гэтак падлічылі ў дзяржаўнай арганізацыі «Сталічны гандаль і паслугі». У вучнёўскі камплект уваходзіць адзенне, абутак, заплечнік, канцылярскія і школьна-пісьмовыя рэчы. Найтанней бацькам будзе каштаваць збор малодшакласніка ад 336 да 1120 рублёў. А вось самы танны камплект для вучня старэйшых класаў абудзецца ў 414 рублёў. Пры гэтым сем'ю, якіх трое ды больш дзяцей, могуць атрымаць матэрыяльную дапамогу. 30% ад бюджэту пражытковага мінімума на кожнага вучня. Для гэтага трэба звярнуцца ў адміністрацыю школы. Першыя школьныя кірмашы ў сталічных гандлёвых цэнтрах пачнуць працу ўжо ў сярэдзіне ліпеня. Ініцыятыва «Краіна для жыцця» папярэджвае пра фэйкавы канал у тэлеграме, замаскаваны пад старонку Сергея Ціханаўскага. Там размешчана абвестка пра набор людзей у каманду вызваленага палітвязня. Таксама прапануецца пакінуць свае асабовыя звесткі. Нядаўна ў сеціве з'явіўся фэйкавы сайт Сергея Ціханаўскага, дзе таксама спрабавалі збіраць звесткі магчымых прыхільнікаў блогера. Каманда «Краіна для жыцця» заклікае не пераходзіць па такіх спасылках і нідзе не пакідаць інфармацыі пра сябе. Раней невядомыя спрабавалі збіраць асабовыя звесткі беларусаў праз абвесткі пра раздачу атрыбутыкі для мітынгу сустрэчы з блогерам у Варшаве і Вільні. У публічным полі працягваецца абмеркаванне інтэрв'ю Светланы Ціханаўскай выданню «Палітыкаў», дзе яна заклікала Трампа не ісці на саступкі Лукашэнку ў абмен на вызваленне палітвязняў. Адным з тых, хто найбольш востра адрэагаваў на гэтую тэзу, стаў сакратар каардынацыйнай рады і адзін з кіраўнікоў штабу Віктара Бабарыкі Іван Краўцоў. Вось як ён пракаментаваў сваю рэакцыю ў праграме «Студыя Белсат». Для меня это удивительно. У людей вроде бы есть опыт. Близкого человека освободили. Есть понимание, что работает одновременно и давление, и переговоры. Это про то, что многие говорят у нас в демократическом движении. Павел Латушко про это говорит, что нужно комбинировать стратегию переговоров и давления. А вот люди не понимают, они выходят почему-то, продолжают делать странные заявления, которые даже не соответствуют тому, что говорит Сергей Тихановский, который видел эти ужасы там и только что вышел оттуда. Он четко сказал, что главная задача – это освободить людей, достать их оттуда, из тюрьмы, из заложников. И потом Светлана Тихановская, видимо, больше ее советники, которые пишут ей вот эти комментарии, осознавая всю ответственность этих действий, осознавая всю тонкость дипломатических процессов, продолжают делать такие безответственные заявления. ЗША аднавілі пастаўкі зброі ўкраіне. Пра гэта гаворыцца ў заяве, апублікаванай на сайце Пентагону. Яна з'явілася пасля адпаведнай заявы Дональда Трампа, якую той зрабіў учора на сустрэчы з ізраільскім прэм'ерам Беньямінам Нетаньяху. Мы збіраемся даслаць больш зброі, мы мусім. Яны мусяць мець магчымасць абараняць сябе. Яны атрымліваюць цяпер вельмі моцныя ўдары. Нам давядзецца даслаць больш зброі, так, найперш абарончай зброі, але яны атрымліваюць вельмі моцныя ўдары. Так, шмат людзей гіне ў гэтай куламесе.
Прэс-сакратар Пентагону Шон Парнелл на спецыяльным брыфінгу не стаў дакладняць, якое менавіта ўзбраенне будзе пастаўленае. У той жа час працягваецца рэвізія запасаў зброі і боепрыпасаў арміі США па ўсім свеце. Менавіта вынікамі такіх правяранняў тлумачыліся раней абмежаванні вайсковай дапамогі для ЗСУ. Прынамсі, паведамлялася пра ануляванне кантрактаў на ракеты для супрацьпаветранай абароны. У той жа час амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп анансуе новыя мыты. У сваёй сацыяльнай сетцы ён апублікаваў адпаведныя лісты да кіраўнікоў краінаў і ўрадаў. У прыватнасці, з 1 жніўня Трамп абяцае падняць да 25% мыты для Малайзіі, Японіі, Паўднёвай Карэі і Казахстану, да 30% для Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі і да 40% для М'янмы і В'етнаму. Калі тыя паспрабуюць адказаць на ягоную пастанову, кіраўнік США пагражае падвоіць тарыфы. Раней ён абяцаў 10% дадатковыя мыты для тых краінаў, што будуць супрацоўнічаць з БРИКС. Прапагандысты сарвалі вечар памяці Ларысы Геніуш у Менску. Вечарына мелася прайсці сёння ў сталічнай галерэі «Парасон». Аднак арганізатары выдалілі абвестку пра падзею з усіх сацыяльных сетак. Сярод прапагандыстаў, якія атакавалі і адкрыта абражалі арганізатараў імпрэзы, а таксама літаратуразнаўцу Міхася Скоблу, які меўся выступіць на імпрэзе, былі сумна вядомая Людміла Гладкая, Вадзім Гігін, Вольга Бондарова і Грыгорыя Заронак. Вядзе шабаш пра геніюш нейкі літаратар Міхась Скобла. Літаратар, якога ніхто не ведае выдатна. І вось такое збіраецца ў Менску чытаць лекцыю пра нацысцкую падсцілку ў 2025 годзе. Беларуская паэтка і грамадская дзяячка Ларыса Геніуш у часы сталінскіх рэпрэсій была асуджаная на 25 гадоў лагераў за нібыта антысавецкую дзейнасць. Беларускія актывісты неаднаразова падавалі хадайніцтвы наконт ейнай рэабілітацыі, аднак улады не прынялі ніводнага з іх. Скокнуць з 25-го паверху, праплыць па таямнічай рацэ ці праляцець над лесам на паветраным шары. Усім гэтым можна заняцца ў Беларусі летам. Міністэрства спорту і турызму абвясціла ліпень месяцам актыўнага адпачынку. Падрабязней распавядаюць мае калегі з сайту belsat.eu. Напрыклад, можна займацца дайвінгам. Галоўнае месца для нырання ў нашай краіне – возера доўгае каля вёскі Зябкі ў Віцебскай вобласці. Самае глыбокае ў Беларусі, у якім ёсць неабследаваныя дагэтуль караставыя пячоры. Паглыбіцца тут можна нават на 51 метр. Пра іншыя захапляльныя маршруты на зямлі і ў паветры чытайце ў вялікім матэрыяле нашай каляжанкі Ганны Ганчар пра актыўны адпачынак на belsat.eu. Незвычайная сустрэча ў Менскай вобласці. У лесе паміж Ракавым і Івянцом турысты натрапілі на рысь з рысянятамі. Відавочцы заснялі дзікае сямейства на камеру. Рубрика «Без каментара». Ва ўсіх гарадах славутасці будынкі да помнікі, а ў Бярозе сэрца мясцовых жыхароў і турыстаў скрала нутрыя. На такое незвычайнае сяброўства глядзіце ў тэлеграм-канале Белсату. Ужо ўвечары навіновы эфір працягне выданне «Аб'ектыў». Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.